Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. У горадні і раёне ўвялі рэжым контртэрарыстычнай аперацыі. Цягам дня там пройдуць міліцэйскія вучэнні. Пра гэта паведамляе праўладная інфармацыйная кампанія «Белта» са спасылкай на КДБ. Паведамляецца, што ў горадзе задзейнічаюць вайсковую ды іншую спецыяльную тэхніку і перакрыюць дарогі ў зоне правядзення вучэнняў. Падчас гэтых захадаў правераць баявую падрыхтаванасць сілавікоў да электаральнай кампаніі, у прыватнасці іхныя навыкі ў спыненні парушэнняў грамадскага парадку і супрацьстаянні праявам экстрэмізму і тэрарызму. Арганізаванае на даручэнне Лукашэнкі вучэнні скончыцца 22 лістапада. Раней у Мінску міліцыя трэнавалася разганяць мітынгі і затрымліваць імаверных пратэстоўцаў. Офіс Светланы Тихановскай пракаментаваў экстрадыцыю ў Беларусь экс-каліноўца Васіля Верамейчыка. Мужчыну выдалі спецслужбам Лукашэнкі ўлады В'етнаму. Экстрадыцыя Васіля Верамейчыка – гэта просты вынік рэпрэсіўнай палітыкі рэжыму Лукашэнкі, які працягвае пераследаваць апанентаў, выводзячы ўзровень рэпрэсіяў на міжнародны ўзровень. Офіс Светланы Тихановскай падкрэслівае неабходнасць узмацнення міжнародных механізмаў абароны правоў чалавека. Кадры экстрадыцыі Верамейчыка паказалі ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання. Былога добраахвотніка затрымалі ў В'етнаме на запад КДБ Беларусі 13 лістапада, а ўжо 14-го перадалі ў Менск. Адзначаецца, што Верамейчык далучыўся да батальёну Кастуся Каліноўскага ў лютым 2022 года. Удзельнічаў у баях у Херсонскай, Мікалаеўскай і Луганскай вобласцях. Паводле сяброў затрыманага ў В'етнаме ён апынуўся праз забарону заязджаць у Еўразвяз. Раней Літва прызнала добраахвотніка пагрозай нацыянальнай бяспецы, бо той да 2016-го служыў у беларускай арміі. У Беларусі мужчыну пагражае больш за 20 гадоў турмы ці нават смяротнае пакаранне. За вылучэнне Лукашэнкі ў кандыдаты на прэзідэнцтва сабралі 1,5 мільёна подпісаў. Прынамсі так сцвярджаюць у прэс-службе дыктатара. Раней узурпатор заклікаў спыніць збор подпісаў для свайго падтрымання. Я ориентирую их на то, что, может быть, уже и хватит. Крутой говорит, ну как хватит, мы же не можем закрыть пункты. Главное, чтобы альтернативщики также собирали свои подписи. Но, как мне докладывают, люди не очень идут на то, чтобы расписываться, ставить подпись за другого кандидата. Іншыя прэтэндэнты на прэзідэнцтва пакуль не агучвалі колькасці сабраных подпісаў. Праца ініцыятыўных групаў працягнецца да 6 снежня. У Клімавічах адбыўся пажар у мясцовай больніцы. З будынку эвакуявалі больш за 100 асобаў. Загаранне адбылося ў падсобным памяшканні на 4-м паверсе. У выніку ратаўнікі зліквідавалі агонь, пацярпелых няма. Прычыны пажару высвятляюцца. Сталі вядомыя імёны вайскоўцаў, якіх Лукашенка пазбавіў званняў за падтрыманне пратэсту 2020-го. Усяго ў спісе 21 асоба. Гэтак сярод тых, каго пазбавілі званняў, былы намеснік кіраўніка дэпартаменту выканання пакаранняў Сергей Сандалюк, якога судзілі паводле артыкулу аб грубым парушэнні парадку, і экс-гендырэктар БАТЭ Міхаіл Залеўскі. Апошні былы афіцэр у 2020-м апублікаваў у соцсетках відэа з асуджэннем фальсіфікацыі выбараў. На знак пратэсту супраць гвалту над мірным насельніцтвам выкінуў сваю форму. Пасля гэтага ўчынку яго звольнілі з футбольнага клубу. Яшчэ адна асоба, разжалаваная праз Лукашэнку, баранавіцкі бізнесовец Руслан Асадулаев. КДБ называла мужчыну кіраўніком харугваў. Поўны спіс імёнаў можна паглядзець на нацыянальным прававым партале. На праўладным тэлебачанні распавялі пра захоп улады ў Беларусі. Праўда, не Александром Лукашенко, а цытата баевікамі з захаду. Паводле прапагандыстаў напад рыхтуецца з 3 напрамкаў – Польшчы, Літвы і Украіны. Паводле прапагандыстаў, уварванне ў Беларусь пачнецца ў Кобрынскім, Пінскім і Лунінецкім раёнах. Маўляў, спачатку баявыя групы будуць захопліваць малыя населеныя пункты, паралельна наносячы ўдары дронамі па стратэгічных аб'ектах краіны. А пазней нібыта захопіць абласныя цэнтры і Менск. Пры гэтым у праўладным роліку паказалі беларуса Максіма Ралько. Як сцвярджаюць прапагандысты, той нібыта служыў у палку Каліноўскага і да нядаўняга часу пражываў у Польшчы. Як Ралько трапіў у Беларусь, не паведамляецца. Расія атакавала украінскі горад Дняпро міжкантынентальнай балістычнай ракетай. Яе запусцілі з Астраханскай вобласці, паведамляюць паветраныя сілы ЗСУ. У выніку ракетнай атакі ў Дняпры пашкоджана адно прамысловае прадпрыемства, а таксама цэнтр рэабілітацыі людзей з інваліднасцю. Пра гэта ў Фэйсбуку паведаміў мэр гораду Барыс Філатаў. Разбураная котельня, выбітыя вокны. Наконт людзей інфармацыя удакладняецца. Ці сталіся гэтыя разбурэнні вынікам атакі міжкантынентальнай балістычнай ракеты, невядома.
У Ісландыі пачаўся чарговы выбух вулкану. Яго справакавала серыя землятрусаў на паўвостраве Рэйк'янас. З грындавіку, размешчанага бліз эпіцэнтру падзеяў, пачалі эвакуяваць жыхароў. Вашай увазе рубрыка без каментара. Кінафестываль «Паўночнае зянне» абвясціў пераможцу беларускага конкурсу. У сёлетнім сезоне журы уганаравала стужку Мары Тамковіч «Пад шэрым небам». Фільм распавядае гісторыю журналісткі Кацярыны Андрэевай, якую затрымалі падчас трансляцыі з акцыі пратэсту. Рэжым прысудзіў Андрэевай больш як 8 гадоў зняволення. Таксама спецыяльнымі згадкамі адзначылі стужку Паўла Можара «Непажаданае сваяцтва» і серыял «Працэсы» Андрэя Кашпірскага. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочу ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы!